Добрый день, поважаныя гости! Сардэчна запрашаем у беларускую хатку. Сядайце за стол, калі ласка. Буду частаваць вас. Зараз, толькі на таўку маку ў ступцы. Ды патэльню ў печ пастаўлю. Буду частаваць вас смачнымі дранікамі. Ох, прытамілася я, госці даражэнькія, адпачну крыху, а вы частуйцеся, не лянуйцеся, смачна есці. Перакусілі? А зараз я вам пахвалюся вам, якія строі у меня ёсць прыгожыя. Вы толькі паглядзіце. Вось сукенка, вось кашуля, а якія хустачкі у меня ёсць прыгожыя. А чаравікі? Ну, добра, бачу, вам усё спадабалася. Дык прыходзьце яшчэ, не мінайце нашу хатку. Заўжды будзем рады вас бачыць. У Даматчава заселі фрыцы лютую зімой. Доказать нам тут хотели, быццам бы край Русі ж мой. І тым фрыцам зухаватым, не шкадуючы гранат, показаў, чые едзе хаты, партызанскі наш атрад. Каб запомнілі дарогі, па якіх сюды ішлі, каб фашысцкія іх ногі не паганілі зямлі. І жыве дагэтуль слава пра адважны наш атрад. Як Даматчава ўдала, біў хвалёных ён салдат. Адшумелі, адгрымелі тых далёкіх боек дні. Толькі мы не паслабелі, гартаваныя ў агні. А хто схоча зноў параніць нашы сёлы, гарады, як адзін, мы зноўку станем у строй адзіны, як тады. Аўтар верша Назарук Павел Данілавіч, ураджэнец вёскі Збураш. У гады Вялікай Айчыннай вайны партызан атрада імені Варашылава, кавалер 2 ордэнаў Чырвонай зоркі, узнагароджаннем медалямі за адвагу, за баявыя заслугі. За гады Вялікай Айчыннай вайны у баявых дзеяннях прымалі ўдзел 110 ураджэнцаў вёскі Збураш. Многія з іх загінулі. Мы вельмі ганарымся нашымі землякамі, шчыра і сумленна беражам памяць аб тых трагічных днях і гераічных людзях. В центре Збуража школа смотрит окнами в сад. Каждый год новоселы в ее классы спешат. Школа, ты нам опора, наша слава и честь. Верим мы в тебя, в школа, и горды, что ты есть. Будем вместе трудиться и мечтать, и любить. Будем вместе стремиться ее честь защитить. Тороплюсь я сюда, потому что всегда можно верить, что здесь есть свой житель. Здесь беда, не беда, если рядом всегда педагог, ученик и родитель. Не глядячи на тое, што ў гады Вялікай Айчыннай вайны нашу вёску фашысты спалілі двойчы, яна ўсё ж адрадзілася і развівалася. У пасляваенны час тут былі пабудаваны школа, пошта, фельчарска-акушэрскі пункт, царква, калгас. Памяць аб мірным будаўніцтве нашай вёскі мы таксама свята беражэм. Приезжайте до нас у музей, мы вам усё покажем и про усё расскажем. До сустрэчы!